Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. І сёння мы будзем з вами размаўляць пра вельмі прыгожую кветачку, якую усе ведаюць. Напэўна, гэта першая кветка, якую пачынаюць маляваць дзеці. І сапраўды вельмі цікава, што ўсе жанчыны, па маім такім фларыстычным назіраннем дзеляцца на дзве паловы. Тыя, якія любяць ружы, і тыя, якія любяць простыя палявыя рамонкі. Сёння мы будзем з вами размаўляць пра рамонак. Рамонак або па-лацінску матрикарія. Дарэчы, рамонкам кветку сталі называць на нашых краях не так даўно. Раней яе называлі пупаўка, бо гэта мела такое суадносінне з жоўцай, гэтай сарцавінкай, якая мае кветка. Нібыта казалі жоўты пупок. А лацінская назва матрикарія пайшла ад, дарэчы, перакладаецца як маткава трава. Яна паходзіць ад лацінскага слова матрикс, што значыць матка. І што тлумачыцца тым, што традыцыйна гэту расліну ўжывалі для лячэння усялякіх гінекалагічных захворванняў. І ўпершыню гэту назву ўжо так афіцыйна скарыстаў вядомы шведскі батанік і ён жа лекар Альбрехт фон Галер. Дарэчы, кветка была вядома яшчэ з такіх старажытных часоў. Там яе таксама шырока карысталі. Шырока яе апісваў Пліній старэйшы ў сваёй шматтомнай працы, дзе даваў усялякія рэцэпты, як магчыма лекаваць рамонкам. І яго працамі карысталіся іншыя лекары. Таму гэту расліну пачалі зваць яшчэ і рымскай травой. Дарэчы, па-лацінску проста пісалі рамана. Канешне, гэтыя веды, яны распаўсюджваліся і прыйшлі ўжо да палякаў. А тыя пачалі зваць проста раманай. А мы, ўжо беларусы, крыху перайнакшылі, і вось гэта рымская раманава трава стала для нас проста рамонкам. Адсюль мы маем такую назву. Але ў народзе называлі яе і бялюшкай, і варошкай, і шмат-шмат іншых назваў. І, дарэчы, народныя назвы, яны, як заўсёды, вельмі выразныя, простыя і прыгожыя. Маткава трава, матронка, дзявочая кветка, дзявочнік, невестачка, белацвет, сонечнік, варажба, рамонак абадраны. Нават так ее звалі. Канешне, ёсць яшчэ цікавостка, што часам рамонак па-лацінску таксама называлі хамаміла, і гэта дала такое імя, можна сказаць, жаночае, каміла. На шматлікіх перакладах з старажытных моў каміла і азначае рамонак. То есть гэта такое жаночае квяточнае імя. Дакладна з нямецкага, галандскага імя так і перакладаецца як рамонак. Напрыклад, там крыху інакш з лацінскага гэта будзе бездакорнае паходжанне або служка храма. Вось так прыгожа гэтая кветка яшчэ і мае сваё жаночае імя. Канешне, калі я сказала рамонак, напэўна, першая такая асацыяцыя, якая ў вас з'явілася, гэта пра тое, што на гэтай кветкі гадалі. Канешне, гэта жарт, але ўсё ж такі ўсе мы помнім любіць, не любіць, да? І цікава тое, што колькасць пялёсткаў у кожнай кветкі розная. І ёсць вельмі цікавая легенда, адкуль жа ўсё ж такі гэта пайшло. А легенда распавядае нам пра тое, што была дзяўчына, ёй
быў каханы хлопец, ён ёй падарыў рамонкі, ўсё ў іх было добра, але па нейкіх справах яна яго там некуды паслала. І ён знік, і яна яго чакала. І вось адзін дзень у яе такіх уласных думках ён яе любіць, на другі дзень ён яе не любіць. І так цягнулася досыць доўгі час, пакуль каля яе хаты не заквітнела поле гэтых рамонкаў. І яна зразумела, што ўсё ж такі любіць. Але вось гэта любіць, не любіць, ну, паводле гэтай легенды, так і засталося. Старажытныя людзі ввогуле вельмі так цёпла ставіліся да рамонка, лічылі, што гэта маленькае такое сонейка. І вось гэтае сонейка сваімі ўласнымі пялёсткамі злучае шмат дарог і лёсаў. І гадалі на гэтай расліне здаўна. Канешне, гэта больш жарты, але ўсё ж такі, што маем, то маем. Легенды, якія звязаны з рамонкам, дарэчы, яны не такія ўжо і старажытныя, як, напрыклад, пра шматлікія іншыя расліны. Адну ўсё ж такі я хачу распавесці, яна досыць такая маладая. Яна распавядае нам пра тое, што ў жанчыны быў адзіны сын, якога звалі Раман. І вось ён цяжка захварэў, грошай каб набыць нейкія лекі ў яе не было. Яна вырашыла, што пойдзе ў поле, будзе збіраць там нейкія кветкі, будзе лікаваць гэтымі там кветкамі, зёлкамі свайго сына. Ну і, канешне, калі яна іх збірала, яна супыняла людзей і пытала, магчыма, нейкія парады, што хто там ведае, можа, што падскажа, дапаможа. І вось аднойчы яна сустракае жанчыну, якая ішла ў блакітным. І гэтая жанчына, пачуўшы пра гора маці, яна працягнула ей букетик гэтых кветак і кажа, зрабі з іх напой і адпайвай свайго сына. Жанчына падзякавала, кажа, як жа іх называюцца, гэта вось кветачкі. На што жанчына ёй адказала, паслухай, як яму палепшае, вось гэтай кветкі іменем свайго сына ты і назавеш. Хлопчыка клікалі Раманам, хлопчык стаў здаровенькі, усё здарылася. І калі хвароба ўжо адступіла, маці назвала гэтай кветкі рамонкамі. І, дарэчы, усім вядома, што жанчына ў блакітным, якая гуляла па палях, была найсвяцейшая панна Марыя. І сапраўды рамонак ён лічыўся такім святой раслінай, калі можна так казаць, да? З'яўляўся сімвалам здароўя, добра, пяшчоты, прыгажосці, цноты. У хрысціянскіх легендах, хрысціянскіх нейкіх сімвалах ён лічыўся сімвалам нявіннасці немаўля маленькага Езуса і увогуле асацыяваўся з найсвяцейшай паннай Марыяй, з яе чысцінёй і такой нявіннасцю, цнотай. Вельмі глыбокія сімвалічныя значэнні атрымала гэтая расліна. І заўжды Маці Божая асацыявалася менавіта з рамонкамі. Калі мы кажам пра сімволіку рамонка, то тут можна распавядаць проста гадзінамі, але я вельмі так сэнсоўна назову асноўныя такія моманты, якія рамонак нёс у хрысціянстве як сімвал. Па-першае, гэта чысціня душы і цела. Або рамонак нам нагадваў аб неабходнасці падтрымліваць чысціню унутраную і знешнюю, каб быць бліжэй да Бога. Пра нявіннасць. Гэта пра важнасць захоўваць нявіннасць і бязгрэшнасць ва ўсіх сваіх учынках і думках, пра дабрыню. Бо гэта кветка нам нагадвала, што ласка Божая заўсёды даступная усім, хто адкрыты для яе. Пра міласэрнасць. Бо важнасць праявы міласэрнасці да іншых людзей і пра тое, кветка гэта сведчыць, што Бог заўсёды праяўляе міласэрнасць да нас. І ўсе гэтыя эпітэты, усе гэтыя добрыя словы пра гэтую зёлачку, яны дакладна выкарыстоўваліся як сімвал у
напісанні ікон, абразоў. І часам мы можам пабачыць рамонак на абразах. Вельмі адзін прыгожы. Мне вельмі падабаецца гэты вобраз, і там нездарма знаходзіцца побач з Маці Божай рамонак. Вось так вельмі глыбока перадае вось гэты духоўны сэнс і значэнне гэтая зёлачка. Канешне, шырока карысталі рамонак і ва усялякіх упрыгожваннях. Ставілі каля алтару гэтыя кветкі, упрыгожвалі не толькі касцёлы, але і цэрквы. І сапраўды, калі шмат рамашак, рамонкаў, то создаецца такая некая атмасфера пяшчоты ды ласкі. Асобна хочу сказаць пра кветкавыя вянкі, бо хто толькі не рабіў вяночкаў з рамонкаў, гэтымі вянкамі, дакладней уже нават можна сказаць гірляндамі упрыгожвалі абразы, упрыгожвалі усялякія святы. Ну і, канешне, калі людзі звязвалі рамонак з Марыяй, з нашай найсвяцейшай паннай, то казалі, што гэтая расліна мае яе заступніцтва. І вось такі цікавы звычай з гэтай нагады ўзнік. Глядзіце, калі прыходзілі нейкія непрыемныя госці, калі яны сыходзілі, што маці, яна захоўвае сваё дзіцятка. І вось, каб зберагчы неяк так, нібыта ачысціць пасля такіх позіркаў дзіця, жанчыны паілі дзетак гарбатай з рамонка, бо лічылі, што так Марыя апякуецца над іх дзеткамі. І гэтая вось прыкмета такая увайшла ў наша жыццё вельмі добра і захавалася і нават зараз. Мы ўжо не памятаем, навошта мы п'ём гарбату з рамонка заўжды, але спачатку гэта пайшло менавіта праз заступніцтва найсвяцейшай паны. І, канешне, хадзіць па палях ды лугах ды збіраць гэтыя лекавыя рамонкі было крыху цяжкавата. Таму жанчыны мышкемлівыя, яны пачалі садзіць рамонак каля хат. Так, гэтая расліна з'яўляецца ўжо дакладна не толькі ў аптэкарскіх такіх агародзіках, але і проста як расліна каля дамоў, каля хат. Вось. Канешне, трэба сказаць, што не толькі сама расліна, але вельмі такі просты, мілы, сціплы, вонкавы знешні выгляд натхнялі людзей, жанчын, каб яны упрыгожвалі гэтай кветкай. Зараз я, канешне, кажу пра майстрых вышывальшчыц, бо ручнікі, абрусы, адзенне упрыгожвалі кашулі, вось менавіта кветкамі рамонка, і лічылася, што таксама гэта будзе такая апека Маці Божай. Ну і, канешне, калі мы ўжо сказалі пра гарбату, трэба ўзгадаць, што ёсць 5 такіх карысных, я бы казала 5 асноўных карысных уласцівасцяў гэтай гарбаты з рамонка. І сапраўды у гэтай гарбаце мае патрэбу і цела, і розум. Бо гарбата, яна, па-першае, гэта супрацьстаіць неспакою. Гэтая гарбатка дапамагае палічыць сімптомы трывогі, пазбаўляе ад бяссонніцы і супакойвае нервы. Па-другое, гэта сон. І гэта навуковы факт. Такі заспакаяльны эфект дасягаецца дзякуючы антыаксіданту апіеніну. Вось ён звязваецца з рознымі рэцэптарамі ў галаўным мозгу, і адсюль мы вельмі хутка і добра засыпаем. Ды яшчэ і гэта такая барацьба з дэпрэсіямі. Канешне, гэта, па-трэцяе, яшчэ і праблемы ў каго са страўнікам. Бо рамонкавая гарбата дэманструе супрацьзапальняльныя, спазмалітычныя і ветрагонныя уласцівасці, якія дапамагаюць супакоіць слізістую абалонку страўніка. Па-чацвёртае, гэта здароўе сэрца. Гарбата дапамагае знізіць рызыку сардэчных захворванняў, зніжае артэрыяльны ціск і ўзровень халестэрыну. Дарэчы, хто ўжывае гарбату з рамонка, вось у гэтых людзей кажуць, што
што артэрыяльны ціск заўжды у норме, ёсць такія назірання, бо гэтая гарбата памагае знізіць такія рэчывы, якія трымаюцца ў гарбаце, памагаюць знізіць стрэс, спрыяюць добраму сну і, канешне, расслабляюць сасуды ды артэрыі, з чаго ціск заўжды ў норме. Вось, па-пятае, яшчэ што хачу дадаць, гарбата з рамонка, яна дапамагае рэгуляваць узровень цукру ў крыві. Таму гэта такая гарбата карысна для людзей з дыябетам. Вельмі цікава, што рамонак трымае такі антыаксідант кверцін. Вось, і менавіта гэты антыаксідант, які я ўжо ўзгадала, ён спрыяе таму, каб усялякія гэтыя дыябетычныя рэакцыі, кажам так, трымаць іх у норме. Увогуле, рамонак трывае вельмі шмат хімічных кампанентаў у сваім алеі. Гэта там і тэрпен, і бісабол, і хмузелен, і флаваноіды, кверцін той жа, і усялякі іншы, але ён трымае яшчэ і кумарын. Узгадаю, што гэта рэчыва яно звязваецца ў крыві з лекамі, якія разжижаюць тую ж кроў. Таму, хто карыстае нейкія прэпараты, нейкія лекавыя сродкі, разжижаючыя кроў, піць рамонкавую гарбату, магчыма, не варта. Вось адзіная такая заўвага. І цікава яшчэ тое, што вось гэты алей, які трымаюць кветкі рамонка, які і забяспечвае вось гэты водар рамонкавы, так, характэрны такі пах. Ён мае гэты алей блакітны колер, калі яго ўжо атрымаць з расліны, і абумоўлены гэты колер тым, што там трымаецца хамузален, такое рэчыва блакітнага колеру. Таму знешне увогуле рамонак зялёны з кветкамі, а алей у ім галубы. Вось такая цікавостка. Шырока карыстаецца рамонак і ў медыцыне, у касметалогіі, у фармакалогіі, у парфумерыі, у садаводстве, бо расліна сапраўды вельмі прыгожая. Кажуць, што рамонак гіпоалергенны. Сапраўды так, адзінае, а рамонак гэта родзіч амброзіі. Вось у каго ёсць алергія на гэтай расліны, магчыма, будзе алергія і на рамонкі. Цікава тое, што вось я пачала шукаць такі факты, ці ўвогуле ёсць хоць адзін чалавек, у каго ёсць алергія менавіта на рамонак. Ва ўсім свеце ёсць толькі адзін такі зафіксаваны выпадак цяжкай рэакцыі на рамонкі, толькі адзін. Таму магчыма казаць пра тое, што сапраўды рамонак не вызывае алергічных рэакцый. Што ж яшчэ такога цікавага распавесці пра гэту расліну? Магчыма тое, што ўпершыню рамонак, ёсць такое меркаванне, рамонак трапіў з Калумбам з Амерыкі. Потым ён пайшоў распаўсюджвацца па Еўропе. Вось, і так гэта кветка ўсім спадабалася, вызначылі лекавыя здольнасці, што шырока разышлася па свеце. І гэтая расліна мае два святы, якія звязаны менавіта з ёй. Першае гэта дзень любві ды сям'і, які адзначаецца ў Расіі з 2008 года, 8 ліпеня, дарэчы. Сімвалам гэтага свята лічыцца рамонак, а цэнтральнае месца гэта, горад Мурам. Канешне, мы зараз кажам пра праваслаўных, але ўсё ж такі гэтае свята, яно хрысціянскае і мае дачыненне да гэтай расліны. Я бы казала, што, магчыма, вось гэты дзень любві да сям'і, можна лічыць такой альтэрнатывай нашаму каталіцкаму дню святога Валентина. За адзінай такой розніцай, што у праваслаўных гэту дату прысвячалі не ўсім закаханым, а толькі тым, хто знаходзіцца ў шлюбе. І, канешне, вы ўжо зразумелі, што размова ідзе пра Пятра і Феўронію, іх такой незвычайнай гісторыі кахання. Дарэчы, у нас у Беларусі, у Сар'і, былы
касцёл, вось гэта пламянеючая неаготыка Беларусі, зараз гэта праваслаўная царква, і вось там усталявалі две фігуры Пятра і Феўроння, можна іх пабачыць, калі хто будзе вандраваць па Беларусі, выглядзіць вельмі прывабна. Вось такія хрысціянскія закаханыя. Увогуле пра узор гэтага ідэальнага сямейнага шчасця ў двух словах ёсць легенда, а магчыма гэта не легенда, а сапраўды была праўда, бо забалеў малады князь Пётр. Ён меў такое бачанне, што яго можа вылечыць толькі простая жанчына, дзяўчына, ён яе знаходзіць, яна лечыць яго, гэта дочка пчаляра, яе зовуць Феўроння, але князь, калі з ёй дамаўляўся, што яна будзе яго лікаваць, паабяцаў ажаніцца. Сваё слова ён не стрымаў, праз некаторы час хвароба вярнулася, ён усё усэнсаваў, што паступіў невысакародна, горка раскаяўся, вось, і зноў пайшоў да гэтай Феўронні, яна яго прабачыла, і потым жылі яны вельмі доўга ды шчасліва. І вось цікавостка, сапраўды гістарычны факт, бо памерлі яны ў адзін дзень, абодва 8 ліпеня. Таму, калі мы чуем у усялякіх там казках, жылі яны доўга ды шчасліва, ды памерлі ў адзін дзень, гэта менавіта пра гэтых святых, пра Пятра і Феўронню. А рамонак стаў сімвалам гэтага свята. Ну і, канешне, рамонак сімвал яшчэ аднаго свята, ну нават не свята, такога дня, бо абвяшчалі гэта дзень белай кветкі або дзень белага рамонка. Ўсё пачалося ў Расіі ў 1911 годзе. Я, дарэчы, пра гэта распавядала, калі была праграма пра стакроткі, маргарыткі. Вось, гэта быў дзень, калі збіралі грошы для людзей, балеючых сухотамі, супраць вось гэтай хваробы. Грошы збіраліся па ўсёй Еўропе, там гэта былі стакроткі, а у нашых краях, у Расійскай імперыі гэта былі рамонкі. А калі вясна была халодная, вось, і кветкі не паспелі расквітнець, то рабілі штучныя расліны, штучныя кветачкі з паперы і шырока іх распаўсюджвалі. Чаму менавіта рамонак? Ну, па-першае, што гэта сапраўды кветка Маці Божай, што такое вось заступніцтва нібыта ёсць. Па-другое, што гэта сапраўды вельмі лекавая расліна, і яна дапамагала ад сухот. А сухоты ў той час лютавалі, гэта была сур'ёзная праблема, бо не разбірала хвароба, ці ты багаты, ці ты бедны, ці ты ленавіты, ці ты які, і не шкадавала нікога, ні беднякоў, ні нават царскіх асоб. Вось, і, дарэчы, калі мы кажам пра царскія асобы, то самы першы гэты дзень белага рамонка, гэта была ідэя імператрыцы расійскай Александры Фёдоровны на той момант. Вось, і можна паглядзець фотаздымкі гістарычныя, яны захаваліся, як усё гэта было, як гэта ўсё было велічна, прыгожа і, канешне, вельмі карысна. Дадам такі яшчэ цікавы гістарычны факт, што распаўсюджылі гэтыя рамонкі па 5 капеек за кветку. І вось у 11 годзе дамовіліся, што ў Пецярбургу будуць распаўсюджваць 300 тысяч кветак. Астатнія пойдуць у іншыя гарады. І вось давайте палічым, што калі адна кветка павінна была каштаваць 5 капеек, то павінны они былі сабраць 15 тысяч рублёў. Так, 5 копеек одна кветка, 300 тысяч кветак распаўсюдзілі, 15 тысяч рублёў павінны былі бы сабраць. Але у Пецярбургу сабралі 53 751 рубель. Гэта было з таго, што людзі ахвяравалі значна большыя сумы, бо лічылі гэта вельмі патрэбнай такой справай, барацьба з гэтай хваробай. І гэта нам распавядае пра некую такую шчырасць і ахвярнасць людзей у тыя часы. Гэта свята, гэты дзень белага рамонка, ён праводзіўся досыць доўга, з 11 па 17 год. Пасля рэвалюцыі дні белага рамонка больш не праводзіліся, але гэтая расліна вось была такім
сімвалам барацьбы з сухотамі, і людзі набывалі рамонкі за досыць вялікія грошы, самі іх ахвяравалі, каб камусьці даць шанец на жыццё. Вось на такім цікавым моманце гістарычным я буду ўжо з вами развітвацца. Спадзяюся, рамонак вам добра ўсім знаёмы, але тыя факты і гісторыі, легенды, якія сёння распавяла, крыху дададуць гэтай кветкі некай навіны. З вами была ў студыі Анастасія Аўдзевіч. З Богам! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.